Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Мои привитания вам. Добрый день. Хвала нашему Збаўцу, нашему Христу. Як я абяцаў мінулы раз, ізноў у нас незвычайная перадача ці незвычайны маршрут. Называецца ён Адам Міцкевіч. Я разумею, нехта з вас скажа, сабраўся нас здзівіць чым Адамам Міцкевічам. Шмат мы пра яго ведаем, знаем. Ну, бачыце, я паспрабую, можа, нечым вас здзівіць. Як вы ўжо памятаеце, як вы ўжо ведалі, прачытаўшы мае кнігі, што маршрут састаіць 10 кропак. Так, кожны маршрут 10 кропак. Гэта і выбар ёсць магчымасць у слухача і гледача, асабліва той, хто вандруе, што нешта можна выбраць, што можна нешта паглядзець, а можна нешта і, можа, вы бачылі нешта, можна нешта адкінуць, аставіць на мінулы раз. Вось. І вось, дарэчы, наконт Адама Міцкевіча, яго мясцін, звязаны з яго жыццём, таксама мы куды едзем, так? Куды? В Завоссе, так, дзе ён нарадзіўся. Ну, потым, вядома ж, мы едзем у Новагрудак, дзе яго музей. Ну, і можа, хто нехта яшчэ, жывячы ў горадзе, пойдзе да яго, у яго сквер, які зусім недаўна з'явіўся, і пабачыць яго вельмі цудоўную скульптуру, якая там стаіць, ну, пафэйсіцца для яго. Вось, пасядзець у гэтым вельмі такім цяністым і добрым скверыку, ну, чаму не. Вось. Ну, агучу я свой варыянт вандроўкі, менавіта на гэты конт і на гэтую тэму. Вось, паспрабую нешта новае, можа, недзе і я нават сам імкнуўся адкрыць. Ну, вядома ж, я там, дзе вандраваў па гэтых усіх мясцінах, звязаных з гэтым, з імем гэтага славутага на ўвесь свет, менавіта нашага беларускага паэта, геніальнага. Вось. І тое, што вы ўжо добра ведаеце. Пачнём з самога Завосся. Маршрут гэты пра неверагодную вядомую і славутую асобу нашай краіны, пра Адама Міцкевіча. Добра вядома, што нарадзіўся геніяльны паэт, заснавальнік рамантызму ў культуры, літаратуры 24 снежня 1798 года ў сям'і Мікалая Міцкевіча і Барбары з роду Маеўскіх у фальварку Завосся. Сёння на гэтым месцы адноўленыя будынкі колішняй гаспадаркі, дзейнічае музей з 1988 года. Все пабудовы новыя, сучасныя, але яны былі адноўлены. Дарэчы, такая асаблівасць цікавая, што нічога не захавалася, а захаваўся малюнак, як выглядалі гэтыя пабудовы. Захаваўся малюнак Напалеона Орды. І па малюнку Напалеона Орды таксама аднаўлялі гэтыя будынкі. Дарэчы, там ёсць незвычайная рэч, якая, ну, можна сказаць, памятае, якая наша геніальна паэта. Это ліпа. Дарэчы, яе ўжо няма. А з того пенька, які захаваўся, пачалі расці новыя парасткі. Супрацоўнікі музея ці нехта прадстаўнікі ад культуры, ад другіх нейкіх дзяржаўных структур павінны разумець, каб аднавіць, можна аднавіць гэтую ліпу. А каб яе аднавіць з гэтых порасляў, якіх там вельмі шмат, трэба паступова адбіраць лепшае. І ўрэшце рэшт будзе там, я не ведаю, 5 ствалоў, потым аставіць 2, потым аставіць самы магутны 1. І атрымаецца, што мы аднавім ліпу, якая бачыла Адама Міцкевіча, якая яго заўсёды сустракала, калі ён ішоў там з-за гары, выходзіў і бачыў гэтую ліпу высокую над сядзібай і кіраваўся менавіта на яе, як маяк яна была. Так? Калі ён ішоў ад сваёй каханай, ад Марылі Верашчакі. Ну вось. Далей. Выгода.
незвычайная кропка у жыцці, у біяграфіі Адама Міцкевіча. Міцкевічы час нараджэння выбітнай асобы нашай нацыянальнай культуры Адама Міцкевіча вядома дакладна, так? А вось пра месца яго з'яўлення на свет існуе і такая версія, як у свой час сцвярджаў старэйшы брат паэта Францішак, што нарадзіўся Адам недалёка ад Завосся ў карчме Выгода. Знайшоў я гэтае месца, знайшоў. Невялічкі ставок, і рэшткі, магчыма, парка, ці проста дрэвы, пасаджаны чалавекам. Відаць, што гэта пасадкі не выраслі самі сабой, ну, як звычайна ў лесе прыроды, што гэта пасаджаны чалавекам. Вось, ну і ўся астатняя гэтая такая невялічкая, паглядзіце па здымках, і ставок той, і яна каля дарогі на павароце. То вось брат яго, Францішак, сцвярджаў, што менавіта ён там нарадзіўся. А малодшы брат сцвярджаў, што ён нарадзіўся за Завосі. Ну, глядзіце, мне падаецца, што старэйшы ж брат, мабыць, памятаў болей, больш дакладна нешта, так. Ось, ну, зрабілі гэтую мясцінку ў Завосі, ну і добра, і яна дастойна павагі і адносін і прочее. А вось Выгоду, мне падаецца, што павінна таксама яна ўваходзіць у маршрут, павінны таксама тут супыняцца людзі. Ну, яна на сённяшні дзень трошкі закінутая такая, прыродная мясцінка, так, са стаўком, з гэтымі дрэўцамі. Але ж калі, ну, дапусціць, што менавіта тут радзіўся Адам Міцкевіч, яна прыбратае адразу вельмі знакавае месца, мемарыяльнае такое месца. Яго, ну, мы павінны таксама ўзяць на ўвагу і ну, нешта там зрабіць, не ведаю, можа, помнік. Наогул некую каля гэтага стаўка альтанку прыгожую, каб там людзі маглі прыехаць, пасядзець і пазнаёміцца з гэтай мясцінкай. Так, далей Новагрудак. Міцкевічы прыязджаюць у былую сталіцу ВКЛ у 1801 годзе. Тут Адама крысцілі ў Преабражэнскім касцёле. З 1807 годзе ён вучыцца ў дамініканскай школе. Сёння ў горадзе можна ўбачыць помнік паэту. У 1931 годзе насыпаны курган у яго гонар. У доме, які пабудаваў бацька Адама, працягвае працаваць дом-музей Адама Міцкевіча. Можа, нейкія будуць экспанаты нават для вас адкрыццём. Як кажуць, каб пазнаць радзіму, краіну, трэба ісці на могілкі, так і яшчэ і трэба ісці ў музеі. Таму што музеі захоўваюць гэтыя ўсе рэчы, звязаныя з нейкімі асобамі, з гісторыяй самой. І калі вы туды прыходзіце, дарэчы, многія чамусьці не любяць музеі, не ведаю чаму. Ну, таму што там некая абмежаваная прастора, можа не, а гэта такі сховішча нашай гісторыі. Вось, таму музей гэты ў Новагрудку абавязкова наведайце. Вось, ён, дарэчы, ну, такой мясціне прыгожай. Так, там рэшткі яшчэ парка захаваліся, самыя пабудовы. Гэты дом некалькі разоў аднаўляўся, але ж ўсё роўна. Это месца, дзе рос і быў, і з вучобы, куды прыбягаў наш Адам Міцкевіч. Дольная Рута. О, дарэчы, наконт Новагрудка, наконт музея. Вялікая мая павага асабістая, вялікая пашана да чалавека, які вельмі шмат зрабіў для гэтага музея, гэта Мікалай Гайба. Ён некалькі часу, дастаткова вялікі час, прабачце, што не памятаю дакладна колькі, але дастаткова вялікі час ён працаваў дырэктарам гэтага музея. І дзякуючы яму гэты музей менавіта стаў такім, як ён ёсць. Таму ён, дарэчы, там супрацоўнікам гэтага музея, і вы можаце спытаць у супрацоўнікаў, пазнаёміцца з ім, я не знаю, сфотаграфавацца. Ён вельмі знакавая асоба і вельмі тая асоба, якой менавіта мы можам сёння сказаць, аднясіся з удзячнасцю і падзякаваць, што музей менавіта такі.
Гэта Мікалай Гайба. Так, Дольная Рута. Яшчэ адна мясціна, которая наогул уся закінутая, которая там все зруйнавана і нічога такога на ёй няма. Ну, акрамя там нейкіх краявідаў, ракі, якая там цячэ побач, рака Рута. Так. Вядома паселішча з 1516 года на землях Вялікага княства Літоўскага як маёмасць роду Руцкіх. У 1573 годзе тут нарадзіўся будучы вядомы мітрапаліт уніяцкай царквы нашай Іосіф Руцкі. Гэта вы, калі загугліце нешта, паглядзеце матэрыялы нейкія пра гэта знакамітага святара уніяцкай царквы. З 1789 года ўласнасць роду Растоцкіх. Метард Растоцкі пасля смерці Мікалая Міцкевіча, гэта бацька Адама Міцкевіча, з якім ён працаваў, Метард Растоцкі, стаў апекуном Адама. Бачыце, ён настолькі сябраваў з Міцкевічам, што пасля смерці гаспадара ён вырашыў апекаваць яго дзяцей, у тым ліку і Адама. Падчас вакацый Руту часта наведаў Адам з братамі. Ён вельмі там шмат знаходзіўся, гуляў, там нейкія былі стасункі з мясцовымі жыхарамі, моладдзю, нейкія, мабыць, святы, можа, нешта і падштурхнула з гэтага ўсяго яму нейкі новы твор напісаць, пазнаёміцца з нейкімі гаворкамі, байкамі, слоўцамі нейкімі незвычайнымі. Яны гэта вельмі часта рабілі з тым жа самым Янам Чачотам. Вось. Так вось, яшчэ немалаважна такі факт, што у 1821 годзе Адам Міцкевіч апошні раз наведаў Новагрудак і сядзібу Рута, якую менавіта адсюль з зямелькі, руцкай зямелькі, ён пакінуў нашу радзіму, сваю радзіму назаўсёды. Ён яшчэ там такія ёсць аўтабіяграфічная такая асаблівасць, што ён пісаў, што прыехаў у Новагрудак, а яго ён неяк не людзі, можа, не горад, можа, яму падалося, можа, было на самай справе так, што ён не вельмі сустрэў яго добра. І ён, можа, быў такі расчараваны, можа, такі стан у яго быў. Ён ведаў, што ён з'язджае надоўга і далёка. Вось, яму хацелася гэтай цеплыні, апошняй цеплыні зямлі сваёй радзімы. І ён паехаў нікуды, а ў Руту. Паехаў у Руту. Ну, і там ён, мабыць, атрымаў гэтае ўсё. Цудоўнае, тое, што яму было патрэбнае. Дарэчы, і за рубяжом ён вельмі часта, за мяжой ён вельмі часта успамінаў Руту. І казаў, што там нейкія краявіды той жа Францыі ці нейкай другой краіны, далёка ім да краявідаў Руты. Так Міцкевіч казаў. Таму вы, калі будзе магчымасць, жаданне, наведайце Дольную Руту. Карчава. Узнёслае сваё каханне да Марыі Верашчакі Адам Міцкевіч пранёс праз усё сваё жыццё. А першае знаёмства маладых людзей адбылося ў 1818 годзе, калі Адам з сябрамі філаматамі, Томашам Занам і другімі сябрамі наведаў сядзібу бацькоў Марылі у тагачасных Тугановічах. Ну, раней так назва была Карчава, Тугановічы. Захаваліся рэшткі парка, ліпавая альтанка, дзе некалі Марылі і Адам сустракаліся, і каля вёскі ў лесе ляжыць камень філарэтаў. Гэта адзін з знакаміцейшых камянёў, такіх мемарыяльных, калі яго менавіта сабіралася кагорта гэтых філаматаў-філарэтаў, нейкія планы рабілі, нейкія былі такія маёвачкі невялікія. Ну, от трэба ўявіць, стоячы ля гэтага камня, што менавіта тут, вось на гэтым месцы хадзілі, краналі ногі Адама Міцкевіча, Яна Чачота, Томаша Зана, гэтыя мясцінкі, гэтую зямлю. Ну, трэба трошкі уяўляць гэта ўсё, і тады вам зусім інакш падасца гэта ўсё наваколле, гэты камень, гэты лес вакол гэтага каменя. Ну, і альтанка,
дзе ў парку альтанка такая, яна сёння такая, такім, прабачце, зноў скажу, занядбаным стане. Вось. Але менавіта гэтае месца, дзе сустракаліся Адам Міцкевіч з Марыляй, са сваёй першай каханкай і, мабыць, каханкай на ўсё жыццё. Дзякуючы той асобе, дзякуючы той дзяўчыне, той жанчыне, якога мы выйдзем сёння Адама Міцкевіча, таму што дзякуючы ёй некае натхненне давала яна яму, некія давала штуршкі, нават там казала, што слухай, Адам, бачыш, якое цікавае народнае паданне, можа, ты верш пра гэта напішаш, ці некую легенду. І ён цягам часу гэта рабіў. Бачыце, яна адчувала, што трэба нейкі штуршок для гэтага, трэба некую падтрымку. Вось. Ну і вось так атрымалася. З цягам часу што? Дзякуючы, можа, і Марылі Верашчацы, мы ведаем такую славутасць, як Адам Міцкевіч. Возера Свіцязь. Вось. Сама па сабе перлінка такая незвычайна прыгожая. Першы верш Адама надрукаваны ў 1818 годзе. У 1819 годзе паэт пачынае пісаць балады. Менавіта само возера і вандроўкі з Марыляй для яго і пачутыя легенды на свіцязянскіх берагах выклікалі ў маладых чулівым сэрцы маладога генія неадкладную патрэбу усё пачутае, адчутае пакласці на паперу ў выглядзе новых паэтычных твораў. Упэўнены, Свіцязь памятае наша генія. Вось. Месца такое, дасканала скажу яшчэ раз, што вельмі прыгожая як прыродная перлінка, так? І зноў жа трэба разумець, што тут блукаў Адам Міцкевіч з Верашчакай, Марыляй, і ўсё гэта яны таксама бачылі сваімі вочкамі, таксама, не ведаю, нават ганарыліся, што ў нас на нашай зямлі ёсць такія прыродныя незвычайныя мясцінкі. Там і камень есть мемарыяльны, і ў вадзе стаіць скульптурка, якая прысвечана свіцязянцы, такой дзяўчынцы з вады, русалцы, так? Плужыны. Вось ізноў тая мясцінка, якая і звязана з паэтам, малавядомая, і хто туды едзе, калі едуць у той же самае Завоссе ці у Навагрудак, вось. А вось Плужына і паселішча, і сама сядзіба Плужыны ў 1685 годзе ў межах навагрудскага павета Вялікага княства Літоўскага была вядома як маёмасць роду Курчакаў. Праз стагоддзе ўласнікі сядзібы ўжо род Верашчакаў. Гэта род менавіта, з якой выйшла Марыля Верашчака. Улетку 1821 годзе ў сядзібу Міхала Верашчакі з нагоды імянінаў Марылі, бачыце, як усё звязанае, завітаў сюды Адам Міцкевіч. У Плужынах, менавіта ў Плужынах, менавіта ў гэтых мясцінах нарадзілася такая цудоўная, неверагодна прыгожая балада паэта, як Свіцязянка і Свіцязь. Тое, што натхняла яго. Як не круці тут, так? Бачыце, гэта таксама былі складнікі гэтага натхнення. Гэтыя мясціны, прысутнасць яго каханай побач. Ён нейкі час там, мабыць, пажыў, вандраваў з ёй, былі на той же самай Свіцязі. І бачыце, ўрэшце рэшт нарадзіліся такія неверагодна прыгожыя і геніяльныя балады, як Свіцязянка і Свіцязь. Яшчэ адно возера, якое звязана з постаццю Адама Міцкевіча, гэта возера Літаўка. За славутым Навагрудскам ляжыць яшчэ адна легендарная возера Літаўка. Здаецца, маленькая яно і не надта прыкметная, але вельмі прыгажосцю сваёй прыцягальная. Міцкевіч, вядома ж, дасканала ведаючы традыцыі звычаі старажытнай Літвы, стварае вельмі кранальную эпічную паэму «Гражына», якую сучаснікі паэта нават называлі вершаваным раманам. Вось ізноў жа і тыя мясціны, і тыя наваколлі, вёска, мабыць, і камень, дарэчы, камень там ляжыць, вялікі камень літаўскі, так. Вось, гэта ён усё, я ўпэўнены, што ён гэта ўсё ўбачыў, камень той, так.
Вось, і парадзіла, ведаў, бачыце, можа быць, і там ён пачуў гэтую легенду пра Гражыну. Ці гэта была нейкая такія, можа, асобныя нейкія былі такія моманты, якія ён пачуў, такія запісы нейкія, которые потым у яго геніяльнай галаве парадзілі такую выдатную паэму Гражына, якую, бачыце, нават называлі раманам паэтычным, вершаваным. Вось. Наступная, зноў жа, малавядомая мясціна – гэта Валеўка. Валеўка і Радагошча. Гэта, я пра гэта таксама кажу, што гэта побач, і таксама трэба ведаць гэта і то, і то. Побач з Валеўкай, здаецца, здаўна мясцілася паселішча Радагошча, дзе існавала сядзіба чомбраў роду Карповічаў. У сярэдзіне 1767 года нарадзілася тут маці паэта Барбара Маеўская, якая паходзіла з абяднелага шляхецкага роду Маеўскіх. Барбара з сынам і паэтам, і потым разам, потым адзін Адам, ці з гаспадарамі чомбраў абавязкова наведвалі Валеўскую святыню. Вось она тут побач з гэтымі мясцінамі Радагошчы, з гэтым маёнткам, з гэтай сядзібай. Вось, якая на той час была трэцкім касцёлам. Там па здымачках Валеўкі вы ўбачыце, што гэта здымкі старога выгляду гэтай царквы. Так? Што сёння з зрабілі, гэта ўжо пытанне да рэстаўратараў, якія там працавалі, да Міністэрства культуры, што там шмат пытанняў засталося, чаму так зрабілі, а не інакш. Ані бліжэй, каб захаваць эту аўтэнтычнасць, каб захаваць гэтую прыгажосць такога старога, ўжо, можна сказаць, мемарыяльнага храма. Вось, і ўрэшце рэшт у нас 10-я кропачка нашага маршрута, прысвечаная жыццю і творчасці Адама Міцкевіча, гэта Шчорсы. Захаваўся будынак знакамітай і багацейшай бібліятэкі роду Храптовічаў. Да 1821 года Адам Міцкевіч неаднаразова карыстаўся яе фондамі. Здабытыя матэрыялы сталі выдатным падмуркам для асвятлення ў сваіх творах гістарычнай праўды. У 1823 годзе Міцкевіч царскімі ўладамі па справе філаматаў арыштаваны і высланы з бацькоўшчыны. Памёр наш геніяльны паэт у выгнанні ў 1855 годзе. Дарэчы, ён пахаваны, потым яго перавезлі. Пахаваны ён побач з каралямі у Кракаве. Вось. І сам парк у Шчорсах, галоўнае, што гэта бібліятэка захавалася. Дарэчы, у ёй працаваў, не памятаю, Томаш Зан працаваў, але Ян Чачот адназначна працаваў, нават працаваў Уладзіслаў Саракомля. Дазваляў Храптовіч карыстацца гэтай бібліятэкай, ён таксама адчуваў таленавітых людзей, гэтых маладых хлопцаў, бачыў іхнюю таленавітую будучыню, у іх бачыў закладзенае геніяльнае нешта, што атрымаецца, што будуць яны даследчыкамі, аўтарамі цудоўных прац, паэтычных твораў. Вось. Это мы ўсё, сябры. Паглядзелі мы маршрут, сёння паслухалі пра Адама Міцкевіча. Будзеце праязджаць, заязджайце, паглядзіце. Можа, нешта самі знойдзеце, можа, нешта вам адкрыецца у сеціве, у нейкай літаратуры. Можа, вы зразумееце, што менавіта туды вам неабходна з'ездзіць і тое паглядзець. Усё, на сёння ўсё. Дзякую вам вялікае, што вы мелі цярпенне і жаданне, спадзяюся, паслухаць нас на хвалях Радыё Марыі. Добрай вам дарогі і беражы вас Бог. Маршруты даўніны
з Уладзімірам Цвіркам.